Культурныя скрыжаванні. Добрый дзень, шаноўныя радыёслухачы, з вами Алексей Стрэльнікаў. Сёння мы працягнем падводзіць вынікі тэатральнага сезона 18-19 года. У мінулы раз мы больш размаўлялі пра спектаклі, пра адметныя, якія трэба, варта наведаць. А зараз мы больш так паглыбімся у тэатральныя нюансы. І мне вельмі хочацца пагаварыць пра тыя акцёрскія работы, якія з'явіліся цягам гэтага сезона. Збольшага многія мои калегі падзяляюць думку, што беларускі тэатр ён мае сваю глыбокую такую акцёрскую прыроду, эстэтыку, і пры тым, што ў нас заўсёды была своеасаблівая акцёрская рэжысёрская школа, і в прынцыпе тэатр другой паловы 20-го стагоддзя носіць выключна такі рэжысёрскі характар, але разам з тым менавіта беларускія акцёры — это тое, што з'яўляецца такой фірмовай адзнакай беларускага тэатра, і падчас шматлікіх там міжнародных фестывалях, у якіх нашы тэатры удзельнічаюць, все асобным радком заўсёды падкрэсліваюць якасць беларускіх акцёраў. І ўвогуле ёсць гэтая традыцыя, тэатральная традыцыя, калі тэатральныя аматары, тэатралы, яны ходзяць на пэўны склад, на пэўных канкрэтных выканаўцаў. І мне вельмі радасна, што вось апошнім часам з'яўляецца вось гэтая тэндэнцыя прыхода новай акцёрскай генерацыі ў беларускія тэатры. Шмат тэатральнай моладзі, яны прыходзяць, рэалізуюць сябе ў самых розных тэатральных праектах, заяўляюць сябе, і для мяне это асабліва цікава глядзець і назіраць, якім чынам менавіта моладзь сябе ўяўляе. І мінулы раз мы пра гэта казалі, што збольшага это вельмі часта адбываецца не на афіцыйных пляцоўках, а ў незалежных тэатральных праектах, у чытках, і гэта вельмі ускладняе, скажем так, нейкую рэгістрацыю, крытычны нейкі аналіз агульнага тэатральнага працэсу. І калі вось казаць, ізноўку іншы аспект — это тое, якім чынам сябе нечакана раскрываюць, рэалізуюць ужо такія дасведчаныя выканаўцы, калі яны раптам раскрываюць новыя грані свайго таленту. Яшчэ адна важная тэндэнцыя апошняга тэатральнага сезона — это менавіта тое, што тэатральныя спектаклі яны вылучаюцца менавіта сваёй ансамблевасцю. І вось цікавы феномен тэатра Валентины Мороз, это лабараторыя сацыяльнага тэатра, і там заняты акцёры, якія не маюць прафесійнай падрыхтоўкі. І мы вось апошні год, апошнія нават некалькі тэатральных сезонаў назіраем за тым, як там з чытак, з нейкіх эксперыментальных прац, дзе рэжысёр кампенсуе як бы якасці выканаўцаў тым, якім чынам, у якіх умовах яны выступаюць. То бок у них зручныя мізансцэны, у них зручныя нейкія моманты, дазваляюць нейкае такое арганічнае існаванне. І апошнія спектаклі сведчаць пра тое, што гэта працуе, і агулам гэтая трупа, яна ўжо складаецца не з нейкай такой агульнай, скажем так, аматарскай трупы безасабовай, а мы бачым, якім чынам там асобныя акцёры, асобныя выканаўцы пачынаюць праз асабістае дадаваць нейкую мастацкую якасць таму
І гэта не толькі гэтага спектакля, гэтага праекта датычыцца. Вось цікавы прыклад спектакля гэта мы, і там самыя розныя выканаўцы, самыя розныя з розных тэатраў. Ну, яны як бы з адной школы, але ўсё ж такі там адчуваецца, што прыйшло адразу некалькі яркіх індывідуальнасцяў. І то, якім чынам рэжысёр Стажэркаў працуе з акцёрамі, яно з аднаго боку дазваляе казаць пра то, што кожны можа выявіць свае нейкія лепшыя якасці, але разам з тым гэта мы, это ў першую чаргу менавіта ансамблевая работа. Это першую чаргу не нейкі там асабісты голас, але вось гэта умоўны хор, калі аўтарскі голас Андруся Хорвата, ён раскладаецца на некалькі галасоў, кожны ідзе як бы ад сябе, але разам з тым это ствараецца нейкае такое адмысловая дзея, якая якраз выяўляецца ў гэтай назве, гэта мы. Это вось нешта вось менавіта безасабовае, это не нейкае такое сцвярджэнне сябе як калектыўныя адзінкі. І я думаю, што многіх падзеляць мою думку, што вось выкананне, напрыклад, Васілём Бойдакам там знакамітого эпізода з сінім ці чырвоным Уінстонам, які вось чырвоны Уінстон, галоўны герой, там саромеецца купляць, таму што калі казаць гэта па-беларуску, то есть трэба прамовіць гэта слова чырвоны, там ён купляе сіні, каб неяк знізіць вось гэты момант стрэсу ад карыстання беларускай мовай. Вельмі моцна адгукаецца аўдыторыі не толькі праз саму гісторыю, якую закладае аўтар, закладае Горват, але вельмі важныя фарбы для гэтага Васіль знаходзіць. Эмацыйныя, нейкія роспачныя, але пры гэтым градус вось гэтай эмацыйнасці ён рэгулюецца. Відавочна, наколькі герой, лірычны герой, так бы мовіць, вось гэтай сцэны, ён стрымлівае, і, в прынцыпе, это такая партытура гэтай ролі, яна такая раскладзена на... Яна вельмі разлічана з пункту гледжання такой як бы кампазіцыі. Выдатны гэты эпізод, і, в прынцыпе, самых розных, амаль усіх выканаўцаў гэтага спектакля можна такім чынам пералічыць. Я асабіста прыхільнік, напрыклад, талента Андрэя Новіка, які умее літаральна там адной-дзвюма фарбамі вось перадаць таксама нейкія, задаць атмасферу для нейкага эпізода. І вось тым не менш, нягледзячы, я нават назваў двух канкрэтных людзей, двух канкрэтных выканаўцаў, але гэта калектыўная ансамблевая праца ў першую чаргу. Ці вось, напрыклад, прэм'ера Купалаўскага тэатра «Вешальнікі», і можна казаць, што вось гэты дуэль, вось гэтае супрацьстаянне двух галоўных герояў, Денісава і Кушнірука, яно такое для спектакля вызначальна, і сапраўды гэта вельмі цяжкая драматургія, цяжкая задача, якія стаяць перад выканаўцамі, паказаць з аднаго боку гэту нейкую злавеснасць і перадаць зноўку гэту галоўную ідэю твора, якая заключаецца там у канфлікце пакаленняў, у канфлікце
светапоглядаў, у нейкай абмежаванасці тых магчымасцяў герояў. Яны мусяць неяк выпрабоўваць свае ідэалы дзеля таго, каб вырашаць свой унутраны свет, там, каб ён рабіўся такім больш гарманічным. Але найбольш яскравым эпізодам гэтага спектакля з'яўляецца зноўку менавіта сольныя выкананні, парныя выкананні і Кушнірука, і Дзеніса, калі яны знаходзяцца проста на авансцэне, і калі яны з героямі, з другаснымі персанажамі выяўляюць сябе, раптам яны гучаць цалкам па-іншаму. Раптам вось і атмасферна з'яўляецца нейкая камернасць, у якой яны выглядаюць больш пераканаўча. І для мяне менавіта гэта, напрыклад, выпадак спектакля «Вешальнікі», ён цікавы, характэрны менавіта тым, што там Ігор Дзенісаў, здаецца, 60годдзя ў гэтым годзе ён справіў, і гэта прадстаўнік такого старэйшага пакалення купаўцаў Іван Кушнірук, які вось першыя сезоны працуе ў тэатры. І разам з тым мы бачым, наколькі што вось менавіта на такіх прыкладах і адбываецца пераход з пакалення ў пакаленне, і адбываецца вось гэты момант пераемнасці. З гэтага пункту гледжання, напрыклад, вельмі цікава на гэтыя спектаклі глядзець не толькі ў прэм'ерным паказе, а сачыць за імі цягам некалькіх сезонаў, якім чынам гэта адбываецца, нейкае пераадоленне, якім чынам гэтыя моманты, як акцёры там набываюць нейкі свой голас. У Івана Кушнірука вельмі цікавая яшчэ роль была якраз у незалежным праекце «Стражы Тадж-Махала». І там, па сутнасці, это такі, нельга сказаць, назваць это моноспектаклем, але гэта такі стендап, умоўна кажучы, дзе ад акцёра вымагаецца вялікая патрэба у разнастайных акцёрскіх сродкаў, і у выніку там якасці драматургіі, якая патрабуе якраз вось гэтых разнастайнасцяў. Мне здаецца, што шмат што ў акцёра атрымліваецца. Зноўку таксама цікава будзе назіраць, якім чынам тут адбываецца развіццё. Але калі казаць пра нейкія, напэўна, самыя важныя моманты, якія адбыліся цягам гэтага сезона, я хацеў бы звярнуць увагу на ролю Павла Гарадніцкага ў спектаклі паводле Бекета, паводле ў чаканні гадоў. Павел Гарадніцкі ўвогуле адзін з самых цікавых беларускіх акцёраў, і вось менавіта у гэтай працы, дзе так крытычна паставіліся да п'есы Бекета, культавая п'еса Бекета, не пабаюся гэтага слова, яна ў Беларусі амаль не ставіцца, і гэта не кананічная пастаноўка, дзе проста мы назіраем як бы тэкст, а тут хутчэй бярэцца ў аснову менавіта гэтае чаканне. Гледачы на пачатку пачынаюць чакаць спектакль, і з'яўленне Гарадніцкага, яно адразу ўзнікае пытанне: а мы дачакаліся спектакля ці яшчэ не? Ці гэта яшчэ трэба там яшчэ штосьці пачакаць? І толькі з нейкім часам мы раптам пачынаем усведамляць, што менавіта гэтая дзея ўжо пачалася, што сапраўды вось гэтае дзіўнае узаемадзеянне Гарадніцкага з аўдыторыяй, у гэтым і ёсць сутнасць спектакля, і
Вельмі цікава, што сам спектакль вось гэты ён насычаны канкрэтнымі фізічнымі дзеяннямі, там шмат вось менавіта бегатні, шмат працы з аб'ектамі, і гэта зноў боку змазвае наша адчуванне ад нейкіх выразных сродкаў артыста, але потым нас увесь час хапаюць як быццам за горла, і раптам мы усведамляем, што не, што гэта ўсё ж такі прыдуманае, там мастацкае, гэта зробленае, і гэта выклікае сапраўднае захапленне, таму што ў нейкай ступені у гэтым раскрываецца сам момант абсурду, абсурдысткасці, у тым сэнсе, што это нешта незвычайнае, это нейкае напружанае углядванне ў рэчаіснасць. Але самым важным для мяне эмацыйным уражаннем было выкананне Александром Молчановым у такой эксперыментальнай працы «Комната памірае» маладой рэжысёркі Паліны Дабравольскай. І па сутнасці гэта эпізадычная роля, але сам спектакль уяўляе сабой такую карціну эпізадычных роляў. Мне вельмі спадабалася, што вось старэйшае пакаленне, там і Святлана Цімохіна занятая, вось Александра Молчанов, яно так падтрымала маладую аўтарку, маладого драматурга, і нягледзячы на тое, што п'еса яна спецыяльна напісана такім чынам, каб выклікаць пытанні. То есть Мікіта Ільінчык напісаў гэты тэкст, але настолькі выбітна і пераканаўча Александр Молчанов выконвае вось першы эпізод, дзе ён грае такого дзеда прыкаванага да крэсла, і там вельмі падрабязнае псіхалагічнае, фізіялагічнае перажыванне вось гэтай вось статычнасці, і там мы эмацыйна да гэтага падключаемся, таму што мы бачым, што вось гэты дзед, ён не проста прыкаваны да крэсла, але ён усведамляе сваю нейкую абмежаванасць, і ён патрабуе клопату, але і сам імкнецца паклапаціцца пра навакольных. І момант, дзе вось ягоная ўнучка, яна правярае, раптам дзед памёр, і ён раптам заварожвае ўсю аўдыторыю, публіка захопленая гэтым момантам, яна проста падключаецца да таго, што вось адбылося. Это настолькі зроблена нейкімі скупымі, простымі сродкамі, і вось гэтая скупасць і прастата, яна раптам вельмі шмат працуе на атмасферу, і сам гэты складаны спектакль пра пытанні наконт таго, ці будзем мы ўвогуле жыць у гэтым новым складаным свеце, дзе настолькі все бурліва, настолькі все нестабільна, дзе магчыма у нас ужо і няма часу пра тое, каб задумацца пра сваё. І вось гэтая гіпатэтычная смерць дзеда на пачатку, яна адразу нас ставіць на гэтыя рэйкі. Пры гэтым як бы пра гэта не гаворыцца там тэкстам, яны не абмяркоўваюць смерць, але вось гэтая смерць яна перажываецца на сцэне, праігрываецца на сцэне, паказваецца на сцэне. Гэты страх, гэта ўзаемнае разуменне, ўзаемная павага і любоў, гэта вельмі эмацыйна моцныя моманты. І нягледзячы на тое, што вось абвінавачваюць там і тэатр, і сучасную драматургію у тым, што гэта там чарнуха, тут няма нічага пазітыўнага, але той любоў, якую мы адчуваем, гэты страх за блізкага чалавека, гэта якраз тыя самыя асновы для тых самых катарсічных пачуццяў, пра якія вось нашы класікі тэатра кажуць, як аснову для
таго, якім чынам тэатр і мастацтва ўвогуле працуе. Што тычыцца жаночых гераінь, вельмі цікава тое, што вось ізноўку у нас зараз гэта найбольш актуальная тэма, это найбольш важная і актуальная сітуацыя, то, якім чынам жанчыны сябе рэалізуюць у сучасным грамадстве, это вось мы абмяркоўваем апошнія гады. І разам з тым няма адчування, што гэта тэма для беларускага тэатра. Збольшага тая драматургія, з якой мы працуем, і тыя акцёрскія працы, яны існуюць нібыта самі па сябе, хаця як бы бэкстэйдж пра гэта гаворыцца вельмі шмат. І зноўку тыя спектаклі той жа лабараторыі сацыяльнага тэатра, якія кажуць пра гэтую тэму наўпрост, яны такія апавядальныя, то бок там не ствараецца вось нейкага такого вобраза, драматычнага вобраза гэтай праблемы. Я бы мог звярнуць увагу зноўку да маладых артыстак, якія сябе цікава заявілі ў гэтым годзе. Мне вельмі падабаецца, як працуе ў купаўскім тэатры Крысціна Дробыш, вось і ў спектаклі «Вешальнікі» у нее такая цікавая запамінальная роля, ад яе вельмі шмат залежыць. Хаця это такі другасны персанаж, але гэта такое люстэрка для галоўных герояў, і як бы яе гераіня на пачатку і напрыканцы яна менавіта набывае той досвед, які мусілі нейкім чынам развіць сябе, змяніць сябе галоўны герой мужчыны. Вельмі цікавая роля, вельмі цікавае выкананне у прыватным спектаклі «Дора» зрабіла Алена Барсукова. І зноўку вось як адыграць жанчыну як аб'ект, як нейкі прадмет для аб'ектывацыі, і пры гэтым захаваць нешта асабістае. Вельмі тонкімі момантамі яна працуе, і это сапраўды для маладой актрысы это вельмі цікавая спроба, і спадзяюся, што будуць працяг у гэтай акцёрскай кар'еры. Цікавыя ролі былі ў нашых больш дасведчаных актрыс. Вось Марыя Матах зрабіла інсцэніроўку Михаила Угарова «Обломов» у рускім тэатры. І адна з самых цікавых роляў там была ў Анастасіі Шпакоўскай. Яна грае любоў галоўнага героя, і вельмі цікава і дзейсна яна прысутнічае на сцэне. І сапраўды становіцца ўражанне, это такі важны акцэнт, што менавіта жанчына становіцца прадметам і галоўнай прыкметай, наколькі змены ўнутры галоўнага героя у душы Абломова яны сапраўды адбываюцца, наколькі яны дзейсныя. Вельмі цікава, незвычайна выконвае сваю жаночую ролю ў спектаклі «Паляванне на сябе» Людміла Сідаркевіч. Яна дасведчаная актрыса з вялікай колькасцю галоўных роляў. І тут такі цяжкі, я б нават сказаў, адмоўны спектакль, цёмны спектакль, дзе вельмі шмат такіх цёмных энергій віруе. І для Сідаркевіч вельмі важна задаць нейкі камертон з аднаго боку, што вось это магчымасць да галоўнага героя жыць нармальна, якой ён чамусьці не карыстаецца, і пры гэтым не заставацца аб'ектам, пры гэтым падаць дакладны сігнал, што вось такая магчымасць ёсць. І на маю думку это якраз вось адбываецца
І тут як бы такая рэжысёрская манера Стаса Жаркова, які абмяжоўвае акцёраў ставіць іх на тыя рэйкі, які ім патрэбны, яна ідзе на карысць. Адна з самых галоўных, мне здаецца, з'яў у тэатры, вось мы як бы казалі пра гэта, это спектакль песняў, і пра Марту Голубеву мы расказвалі. І мне здаецца, вельмі цікавы адбыўся феномен, што актрыса, яна па сутнасці супер абмежавана па сваіх выразных магчымасцях, яна не можа хадзіць, яна не можа там выкарыстоўваць нейкія магчымасці там мізансцэн, все, што яна можа, это сидзець і размаўляць, і гэта становіцца нагодай для таго, каб выявілася у актрысы вся яе палітра тэхнічных сродкаў. І высвятляецца, што Марта Голубева выдатна валодае дэкламацыяй, што яна цудоўна спявае, што яна можа акцэнтаваць і змяняць вось гэтыя акцэнты пры шматлікіх паўторах тэкста. І гэта ўвогуле цуд, што вось мы там 20, 25, 30 минут па сутнасці сидзім і глядзім на чалавека, які сядзіць насупраць нас у сцэнічнай пляцоўцы, у сцэнічнай прасторы, дзе нічога не адбываецца, і пры гэтым мы бачым, што не проста прамаўляецца тэкст, это не проста зноўку такі маналог, але ідзе ўнутранае развіццё, і вось гэты біблейскі тэкст песні, ён раскрываецца для нас унутры у сваёй паэзіі. Мы звяртаем увагу на тыя ці іншыя вобразы, якія пачынаюць працаваць. Самае важнае для мяне вось менавіта жаночае выкананне, яно тычыцца не драматычнага тэатра, а тэатра танца. Это Ольга Лабоўкіна, якая выконвае свой уласны спектакль «Воздух, паветра». І па сутнасці вось у танцы, нягледзячы на тое, што гэта мастацтва выканаўчае, але там гэтае выкананне, яно бярэ за кошт, звычайна за кошт менавіта выяўлення. То бок вось артысты сваімі целамі выяўляюць той ці іншы вобраз, тую ці іншую эмоцыю. А «Воздух» — это такі спектакль, дзе вельмі плотнае ўзаемадзеянне выканаўцаў паміж сабой, яно стварае гэтае драматычнае напружанне. І што это за напружанне? Напружанне, якое выяўляецца праз адносіны герояў адзін да аднаго. І вось яно становіцца не проста заўважным, яно становіцца сапраўды менавіта у яго звышасаблівы мастацкі эфект. Гэта такі 4 ці умоўных 3,5, мне здаецца, вось нейкія эпізоды, і паступова Ольга Лабоўкіна падводзіць нас да фінала, і гэты фінал ім зноўку зроблены вельмі тэхнічны, яна падвешаная на канаце і летае над сцэнічнай пляцоўкай, апісвае вось нейкія колы, і яе ўзаемадзеянне з партнёрамі, яно такое у нечым абумоўленае вось гэтай фізікай умоўнага маятніка. Але разам з тым мы адчуваем гэтую эмоцыю, якую яна перажывае. І ў гэтым паветры, як нешта няпэўнае, як нешта, што не дае нам магчымасці быць дакладнымі і выразнымі, яно у фінале праз выкананне Ольгай, праз яе ўнутранае перажыванне, яно дасягае свайго апагея. Мне здаецца, што вельмі насычаны, вельмі цікавы быў год вось з пункту гледжання менавіта акцёрскіх прац, і на гэтым я сёння сканчваю.
Дзякуй вам, да новых сустрэч.